Курдскі народ належыць да групы іранскіх народаў і налічвае больш за 30 мільёнаў чалавек. Сёння курды насяляюць раёны Іраку, Ірану, Сірыі і Турцыі. Ва ўсіх гэтых дзяржавах яны змагаюцца за сваё самавызначэнне. Найбольш драматычны бунт адбываецца ў Турцыі, дзе забароненая курдская мова. Там у кастрычніку 2015 года ў 13 гарадах на паўднёвым усходзе краіны курды стварылі органы самакіравання. Гэта прывяло да далейшай эскалацыі канфлікту. Курдыстан – гэта месца, дзе жывуць курды. Турэцкі ўрад сцвярджае, што курдскай нацыі не існуе. Улады далі навуковае тлумачэнне, адкуль узялася гэтая назва. Калі жыхары гораў ходзяць па снезе, гэта гучыць як кард ці курд. Нашу зямлю стагоддзямі атакуюць, таму быць курдам гэта азначае змагацца, даваць адпор, бараніць культуру і мову. Менавіта таму мы стварылі культурны цэнтр у Мазы-Дагі. Мы знайшлі закінуты будынак, стары вайсковы блок, дзе калісьці былі размешчаныя жаўнеры. Будынак належаў тады муніцыпалітэту. З групою сяброў мы арганізавалі сход і вырашылі выкарыстаць гэты будынак. Урад імкнецца стварыць грамадства, якое не цікавіцца палітыкаю і мастацтвам, або спрабуе навязаць сваё меркаванне. Мы хочам, каб моладзь цікавілася мастацтвам, замест таго, каб марнаваць свой час у гарбатнях на гульні. Культурны цэнтр – гэта месца, дзе маладыя людзі могуць вучыцца спевам і мове, могуць паразмаўляць на любую тэму. Мы хочам, каб яны маглі выявіць сябе праз мастацтва і каб баранілі сваю культуру. Гэта частка нашага супраціву палітыцы ўраду. Мы культурай будзем абараняць культуру.
Курманджи – это наша мова. И я рады, что мы можем спевать на этой мове. Турецкие улады вырашили спынить эту культурную деятельность, признали ее незаконной и обвиноватили нас. Улады осудили меня на 2 года тюрьмы. Арыштовали меня, как показать, на что яны здольныя. Нядаўна мяне выпустили, бо не было ніякіх падставаў для арышту, але распачалі чарговы працэс. Мне пагражае 7 гадоў турмы. Я звярнуўся ў Верховны суд і чакаю прысуду. Ці гэта дапушчальна, калі прыходзяць і арыштоўваюць нас ні за што? Мы не будзем сядзець склаўшы рук, мы не пагаджаемся на гэта. Гэтыя пратэсты не арганізаваныя акцыі. Цяпер змаганне ідзе ва ўсім Курдыстане. Урад накіраваў на поўдзень краіны 10 000 жаўнераў і байцоў спецпадраздзяленняў з танкамі ды артылерыяй. Жаўнеры ўвайшлі ў гарады Джазіра, Сурычы, у якіх налічваецца прыблізна 120 000 жыхароў, а таксама ў буйныя гарады Сылёпі, Несабін і Кербаран, каб знішчыць моладзь, якая выступае супраць ураду. Таму моладзь і пачала будаваць барыкады. Гэта трагедыя для ўсіх. Як кажуць лідары, моладзь – рухавік грамадства. Калі гэты рухавік спыніцца, грамадства будзе такое, як хочуць улады. У наших гарадах жывуць мірныя жыхары, дзеці і хворыя людзі. Тое, што робяць улады, гэта галакост.
На сённяшні дзень у сутыкненнях загінулі 40 тысячаў чалавек. Выхоўваючы дзяцей, мы перадавалі ім традыцыю, як гэта рабілі нашыя продкі, з дапамогай мовы. Мы хацелі, каб нашыя дзеці раслі ў традыцыі, строях культуры курдаў. У нас кажуць, што добрыя людзі або ідуць у турму, або паміраюць. Памерці за сваю зямлю і самапавагу – гонар перад Богам і людзьмі. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد تسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت Çiya bilinde berbibaye refe hevala tedaye servan mişe binvan berfe şilu plin luan sermaye servan mişe binvan berfe şilu plin luan sermaye Hakan şwe sala 10,000 sala ноту. Мой 8-й сын Гакан нарадзіўся ў чэрвені 95-го года. Гакан быў вельмі самастойнае і энергічнае дзіця. Ён марыў здымаць фільмы.
موشان أو حسرت لي ده موشان. Ён так гэтага хацеў, што калі падрос, мы паслалі яго на факультэт кінематаграфіі. مكتبي كم دك ما تصدقين. وأنا حاصلها قانت شو. Ён паехаў на год у горад Дыярбакыр, далучыўся да партызанаў і пайшоў у горы. وشو شاي لجي ما خبر جي نصنا. Цягам 6 месяцаў мы нічога не чулі пра яго, а на 7-м даведаліся, што ён загінуў разам з 9 паплечнікамі. Мы хочам сказаць уладам, вы можете адправіць нас у турму, забіць, як гэта было з нашымі сябрамі і героямі. Але мы не здамося. Мы выйшлі з турмы і працягваем працаваць у культурным цэнтры. Цяпер у нашым горадзе мы ладзім канцэрт песняроў Денгбеш з усяго рэгіёну. Денгбеш для нас, курдаў, вельмі важны. Курдская мова яшчэ 20 гадоў таму была забароненая. Курдская культура выжыла дзякуючы спевакам Денгбеш, якія ў невялікіх вёсках перадавалі яе ў песнях і апавяданнях. زمان کردی خو زمان کردی چند کردی خوشیان کرده است. بنابراین Сардэчна ўсіх вітаю, я хацеў бы пачаць з хвіліны маўчання у гонар усіх пакутнікаў Курдыстану. Денгбеш – гэта спеў, ажыўленне горла, рота і дыхання, якія перадаюць эмоцыі, плюс думкі і пасыл. Калі гэта ўсё злучыць, спевак Денгбеш становіцца прафесіяналам. Денгбеш нарадзіўся з калыханак, якія жанчыны спяваюць дзецям. Калі мама спявае калыханку дзіцяці, мелодыя і голас западаюць у памяць. Моя маці спявачка Денгбеш. У дзяцінстве, калі яна прыбірала або мыла, мы ў потайкі слухалі яе. Ажно дрыжыкі бралі ад гэтага спеву. Дачыненні паміж курдамі і турэцкаю дзяржаваю, барацьба, здрада, каханне, гераізм, гісторыя – усё гэта перадаюць спевакі Денгбеш.
tek bir şey evet. ne şuguli emma cilejin hal khadiri runishtin tabun giri khazam dilevi kesi jmala khona hato ejnava ve şeri revya geri difdili fermane fermane Em karin binin holê şagirta bigirin. Вельмі важна вучыць іншых. Mesela mîna kazana dixwazim gebim dengbêjekî Дзеці мусяць ведаць традыцыі, трэба прымаць вучняў. ez bêjim ava vî şagirtî maniye, vî şagirtî makamê min xwand. Dema deng Калі спеў Денгбеж знікне, знікнуць і курды. Guluk, gulke dinare, gulke Я магу параўнаць гэта з ружаю. Калі хтосьці спрабуе яе зрэзаць, яна раніць калючкамі. Гэта натуральна, што мы хочам сябе бараніць. Мы кажам, што мы дамо атакам адпор. gulke ez xwe biparêzin.